Перенос, ну і адбіўся ў самой назве. Новая мыш. Гэта значыць мыш, якая заснавана на новым месцы і пазней за старую мыш. Чаму менавіта адбылося будаўніцтва, перанос мястэчка менавіта ў канцы 16-го, пачатку 17-го стагоддзя? Справа ў тым, што якраз у той час Александр Хаткевіч і будуе першы каталіцкі касцёл, які быў зацверджаны у 1600 годзе. Гандлёвай плошчы. Тут знаходзіліся, конечно, крамы. Тут знаходзіліся, на той час говорили так, корчмы. Так. Ну и, конечно, як и в европейских городах, в самом центре стояли христианские святыни. Ну и безумовно, что Александр Хаткевич, який до того часу вже став католиком, він будує костел, перемінення Божого. Ну и безумовно трошечки на бок была отсунута, на той час уніатська церква, так само перетворення Божого або святого Спаса. Причем церква и костел носят один титул. Это свідчить об тем, что таких глибоких традиціях шанування культу перемінення Божого. Ну і сьогодні, наприклад, у нас зовсім, як застається пару хвилин, я спиню розказ про нову миш. Справа в тим, що сьогодні відбувається святкування Божого тіла, і нам дозволили зайти и поглядеть внутреннее убранство костелов. Хочу сказать, что сучасный будинок костела, и он был закладен в 1824 году на месте старого будинка древляного. Мне удалось у архивах Литвы знайти хроніку парафіальную, где говорится, что чому була причина зносу старого будинка і будівництва цегляного будинка. Справа в тим, що древляний будинок від старості він нахилився. І ксяндзи боялися, що будинок просто разбуриться, і, борони Боже, это могло відбутися навіть у час набоженства. Поэтому было принято решение знести старый аварийный будинок и на его месте закласти цегляный. Это, подкреслю, відбулося в 1824 году стараниями тогочасного пробоща Симона Кисялевского. Ну и, безумовно, такий грандиозний проект, як будівництво такого величного католицького храму, конечно, пробощу, не глядячи, що парафія була заможною, реалізувати було фактично немагчимо. Конечно, він звертається до тогочасного власника Євстафія Сапеги, який володав маєнтком миш. І він видатковує сродки, допомагає пробощу. І у 1825 році доволі хутко, як свідчать криниці, храм був узведений. Причому довгий час з недохопу сродків будинок не був покритий тинком. І тільки в 50-ті роки будинок кончатково набуває сучасний вигляд, був отинкований. Він побудований у стилі неокласицизму. Ми бачимо князства Литовського першої полови 15-го стагоддя. Він займав високі становища і при Вітовці, і при Жигімонті Кейстутовичу, і при Свідригайле, і заховав своє становище і при Казімірі. Високе становище у державній ієрархії зайняв його син Івашка Ходкович, від якого фактично вже і пішло прозвище Ходковичі або Хаткевичі. Православним був і син Івашки Ходковича Олександр, який помер у 1549 році і наприкінці життя займав посаду новгородського воєводи. Православними були його три сини: Юрій, Геронім,
ну і третій, не пам'ятаю, третього сина, пробачте. Так ось менавіта мышшу володаў Геранім Хаткевич, які таксама быў праваслаўным першапачаткова. Ён падтрымліваў, быў мецэнатам і многіх церкваў і манастыроў на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, але ў 50-е гады ён захапіўся пратэстантызмам, кальвінізмам, ну і парывае з праваслав'ем і становіцца пратэстантам. Следам за бацькам пераходзіць у кальвінізм і сын Ян Геранімавіч Хаткевич. Але апошні на варшаўскім сойме ў 1572 годзе парывае з кальвінізмам і становіцца католікам. У каталіцкай веры вырастаюць і два яго сыны, пра якіх мы ўжо згадалі, гэта Александр і Ян Караль. І я так думаю, што, канешне, я нават не дапускаю думкі, хаця гістарычных звестак мне так і не ўдалося адшукаць, ці была у мышы праваслаўная царква. Безумоўна, што была. Не магло такого быць, каб Ходка Юр'евіч, Івашка Ходкавіч, Александр Хаткевич, Геранім Хаткевич. Гэта людзі, якія сапраўды матэрыяльна падтрымлівалі праваслаўную царкву. А мыш была іх рэзідэнцыяй. Я нават і не дапускаю думку, што тут яны не паставілі праваслаўную царкву. Я думаю, што наперадзе нас чакаюць нейкія адкрыцці, дакументы, якія сапраўды пацвердзяць маю такую пакуль што гіпотэзу. Ну, а сучасны будынак царквы, ён узведзены па адных звестках у 1857, па другіх звестках у 1859 годзе. Безумоўна, сродкі на ўзвядзенне гэтага будынка выдаткаваў урад. Таму што папярэдні будынак, я не думаю, што ён быў разабраны з-за таго, што быў у аварыйным стане. Справа ў тым, што папярэдні уніяцкі храм быў збудаваны ў 1717 годзе. Прычым па абмерам, якія мне ўдалося знайсці ў архівах, по памерам уніяцкі храм прыўзыходзіў нават сучасны каталіцкі касцёл. Гэта быў сапраўды велічны уніяцкі храм, багата аздоблены. Ну і па нейкім прычынам яго разабралі і на яго месцы, на тым самым месцы узведзены сучасны у неарускім стылі крыжова-купальны храм праваслаўны. Ну і, дарэчы, у самом аздаўленні храма ёсць і шмат абразоў, якія перанесены з папярэдняга храма. Ну, гісторыя яшчэ цікавая тым, што ў гады Першай сусветнай вайны храм быў ператвораны ў нямецкую канюшню. Папярэдні святар Івашкевіч, з якім я сябраваў, ён расказваў, што перад наступленнем немцаў все каштоўнасці былі вынесены з храма, прыхаваныя ў надзейных тайніках. Немцы ў пошуках каштоўнасцей царкоўных узрывалі падлогі, капалі траншеі і, мусіць, многае ім удалося знайсці, таму што і па сённяшні дзень ёсць некаторыя абразы, якія былі рэстаўраваны пасля таго, як былі парэзаны нямецкімі штыкамі, таму што ямы былі выкапаны пад падлогай самога храма, і немцы пратыкалі штыкамі. Калі яны, канешне, натыкаліся штыкамі на нейкі метал, то метал ізымаўся. Самі ж абразы былі выняты з рамаў, скручаны ў рулоны, ну і схаваны таксама ў спецыяльна прыгатаваных гэтых ямах. І, канешне, калі штыкамі пратыкалі, то гэтыя рулоны з абразоў, яны не давалі такі падставу, так, гук не давалі падставу для таго, каб падымаць. Пагэтаму яны засталіся. Прычым вельмі дзіўная гісторыя, што ў 89 годзе пры рамонце купалоў, в адным з купалоў быў знойдзены архіў праваслаўнай царквы. На вялікі жаль, ад вільгаці, ад холаду 90% тых папер, якія гэты архіў утрымліваў, яны проста рассыпались.
І мне асабіста святар перадаў толькі 10-ю частку гэтага архіву. Мне ўдалося шмат якія дакументы рэстаўраваць, прачытаць. Ну і дзякуючы гэтаму удалося і дапоўніць такімі цікавымі звесткамі маю кніжку пра гісторыю новай мышы. Правда, я па сённяшні дзень не ведаю, як назваць гэтую кніжку, хоць яна напісана даволі давно. Назвы па сённяшні дзень так і я і не прыдумаў.